ускрайку города Шклова. Это паўднёвая ускраіна каля ўвахода да яўрэйскіх могілак. Это вельмі старажытныя могілкі. У Шклове яўрэі яшчэ пачынаюць селіцца на пачатку 17 стагоддзя. І мы бачимо такое цікаве збудаванне. Мясцовае насельніцтва гэта збудаванне называе чысцілішча, слова чысціць. Ну, раней быў дах, былі вароты, якія зачыняліся падчас, калі шмат яўрэяў жыло ў Шклове. Але потым прыйшло час, асноўная частка насельніцтва яўрэйскага Шклова з'ехала, Ізраіль, Злучаныя Штаты, а таксама вельмі вялікая колькасць была знішчана яўрэяў падчас Другой сусветнай вайны. Ну і прыйшло, як і самі могілкі, паступова запушчэння. Навукоўцы з Нацыянальнай акадэміі навук, якія тут былі, вывучаючы эту цэглу, таксама адносяць гэта збудаванне да 17 стагоддзя. Мы вось бачым на ізвісці, так, цэгла, якая носіць па навуковаму названні вальчатка. Такім чынам, толькі дзякуючы цэглы можна дасканала адказаць, што гэта збудаванне адносіцца да 17 стагоддзя. Былі тут і менавіта яўрэйскія навукоўцы і даследавалі гэта збудаванне, і дасканалага адказа, мэта, прызначэння гэтага збудавання так ніхто зразумела адказаць не змог. Бо гэта адзінае збудаванне такога накірунку ўвогуле на Беларусь. Основное тое, што есть такое, што вот здесь вот по левой моей руце был невеличкий побудова, я зараз не могу сказать, как она правильно называется на еврейской мове, где над покойником отбывался последний обряд. То есть его уже проводили до последнего пути, до последнего шляха. И потом тело покойного человека, менавіта это выконывали только мужчины, проносили праз это чысцілішча непосредственно на самі могілкі. І нібыта, калі цела проносіць праз гэта чысцілішча, то ему адпускаліся тыя грахі, якія ў него былі здесь у жыцці. І цело уже прадавалася земле, нібыта ачышчана ад этих грахоў. Ну, гэта только такая вот версия.